Дарэчы, дарагія сябры і сяброўкі, вось вам яшчэ некаторая інфармацыя наконт азерца Махірова, альбо Махіроўскага. Каб дайсці сюды з боку Махірова, саміх вось гэтых дачных участкаў, то трэба будзе прайсці вось па такім канале. Наколькі я ведаю, увесь гэты канал штучны, ён просты. Я не ведаю, наколькі ён глыбокі, але я з дзяцінства памятаю, што ён пачынаецца вось тут ад возера, і потым ён ідзе туды. Вось тут у кадр не вельмі бачна, але там ужо пачынаецца Махірова, ужо пачынаецца там нейкае лецішча, нават не адно. І потым яшчэ гэты канал дзесьці ў бок, можа, метраў на 400 паварочвае налева. І ўлетку тут прайсці амаль немагчыма, бо тут нейкае ці то балота, ці нейкае топ, я тут не ведаю, як яно тут правильно называецца. Ну, скажем так, глеба тут вельмі мягкая, такая нейкая як дрыгва, можа, вось такая дрыгва тут навокал. І каб прайсці, альбо будзе патрэбны, можа, такі невялічкі човен, які зможа прайсці па гэтым канале, альбо трэба дачакацца зімовых маразоў, як цяпер у нас от мінус 20, мінус 27 ноччу было, і тады можна вось па гэтым лёдзе дайсці да самога возера. А так я вам тут улетку, ну, тут будзе, я думаю, так няпроста прайсці.